Вёска Шаршова ў 28 кіламетрах ад Пружан. Раней тут быў ваенны гарадок, агульная плошча якога больш за 40 гектараў. У 2004-м ён апусцеў, а ў вёсцы засталося без працы 150 чалавек. Практычна адразу ж на месцы штаб-казармы з'явілася новая вытворчасць, спецадзення і абутку. 120 чалавек былі працаўладкаваны. Были, конечно, выделены льготные кредиты под рабочие места. Было оказано содействие администрации района, области. Это у нас получилось довольно быстро. И, как говорится, за 3-4 месяца у нас уже пошла первая продукция. В планах сейчас в обувном производстве это дозагрузить производство повседневной обувью с переходом на модельную. Калі гэта атрымаецца, кажуць на прадпрыемстве, вытворчасць значна пашырыцца, з'явяцца новыя працоўныя месцы. У 2013-м у ваенны гарадок на месца былых гаражоў прыходзіць яшчэ одно маладое прадпрыемства па вытворчасці шпону. Тады Саіду Дзюльгеру, турку па нацыянальнасці, было 23 гады. Для пачатку бізнесу малады чалавек разглядаў Украіну, Расію і Беларусь. Спрыяльныя умовы лепшымі былі ў Беларусі. Я вначале искал в интернете. Потом приехал в происполком, и мне рассказывали, что можно получить, то есть можно использовать здание под создание рабочих мест. Мы вначале так начинали, а потом мы видели, что есть смысл для нас здесь больше развиваться, поэтому заключили инвестдоговор с Беларусью, мы его вовремя выполнили. Агульная сума інвестыцый 500 тысяч евро. Працу атрымалі 25 чалавек. Тавар на 100% экспартны. Пастаўкі ідуць у Турцыю, Польшу, Румынію, Італію, Словакію. Нядаўна навучыліся манетызаваць і драўняныя адходы. Іх забірае Польша на паліва. До 2020 года плануюць запусціць першую для Беларусі вытворчасць фанеры з іглічных парод. Арыентацыя на патрэбы новага рынку Скандынавіі. А гэта падстава стварыць яшчэ 20 новых працоўных месцаў. Наяўнасць сыравіны – ключавы фактор. Лес выкарыстоўваецца мясцовы, кажа Саид, купляюць праз биржу. В Беларуси лес сертифицирован, есть международный сертификат FSC, поэтому у нас никаких проблем нет при экспорте своего товара в Европу. 92% аб'ектаў гэтага ваеннага гарадка сёння ўцягнуты ў абарот. Сёлета пад вытворчасць і склады прадалі яшчэ 3 аб'екты. Усяго ў 90-е гады Міністэрства абароны перадала ў камунальную ўласнасць в обласці звыш 3000 аб'ектаў 85 былых ваенных гарадкоў. Казармы, ангары, вузлы сувязі закінутыя ў лесе. Нерухомасць на аматара, кажуць у абласным фондзе Брэста-Аблмаёмасці, але ў іх вялікі патэнцыял для наладжвання малога і сярэдняга бізнесу. Действующим законодательством предусмотрены так называемые преференции. Это и возможность приобретения имущества на торгах со снижением начальной цены продажи вплоть до одной базовой величины. Это и сдача в аренду с применением понижающих коэффициентов, это передача имущества в собственность и передача имущества в безвозмездное пользование под оформленные обязательством рабочие места. Таким чынам людзі атрымліваюць аснову для бізнесу, а былыя ваенныя гарадкі сваё другое нараджэнне. Крысціна Пратасавецкая, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».